Про потужності та можливості білоруського війська говоримо сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку журналіст із Білорусі, який нині мешкає в Варшаві. В Польщі, перепрошую, Олександр Папко. Папко, вітаю вас сьогодні. Добрий день. Добре, мене чуєте, так? Перше, що хочу запитати, власне, у нас на Волині вже кілька разів говорили про те, що може бути повномасштабне вторгнення не лише Росії, а й, власне, Білорусі з усіма їхніми силами. І от знову напередодні Великодня говорять про те, що можливі різноманітні провокації вже до цього готуються. На ваш погляд, наскільки це можливо? Ну, цяпер магчимасць увядзення беларускіх узброеных сілаў на тэрыторыю Украіны як бы набліжаецца да нуля. Расійскія войскі цяпер выходзяць з тэрыторыі Беларусі і перамяшчаюцца на Донбас, дзе, як ось всім вядома, цяпер Расія рыхтуецца да рашучага наступу. І калі казаць пра перспектывы удзелу беларускіх узброеных сіл у агрэсіі супраць Украіны, то цяпер яны меншыя, нашмат меншыя, чым раней. Чаму? Таму што, па-першае, беларуская армія ніколі не была вялікай, не мела баявога досведу, не была прыстасаваная да вядзення шырокамаштабнай вайны. Ну і па-другое, як бы, знову такі, калі Александр Лукашенко і мог увесці беларускія войскі, гэта ў першыя дні нападу Расіі на Украіну. І толькі пры умове, калі б расійская армія мела нейкія поспехі. Таму што ёсць другая прычына, вайна супер непапулярная у Беларусі, і па-рознаму могуць мець канапавыя эксперты так званыя розныя меркаванні. Сацыялагічныя пытанні паказваюць, што до 40% сярэднестатыстычных беларусаў падтрымліваюць напад ці дзеянні Расіі ва Украіне, але больш за паловы гэтыя дзеянні катэгарычна не падтрымліваюць. І вот нават сярод гэтых там канапавых рускамірцаў, нават сярод іх, як паказваюць таксама апытанні апошнія, жаданне адпраўляць сваіх дзяцей на вайну абсалютна ніякага няма. Так што, калі б Александр Лукашэнка адправіў беларускіх вайскоўцаў ва Украіну, ну, па-першае, яны былі вельмі хутка разбітыя, па-другое, гэта выклікала, это магло б стаць трыгерам для новых пратэстаў, якіх Лукашэнка не жадае, нягледзячы на тое, што сітуацыя ў Беларусі абсалютна задушаная, у выніку рэпрэсій Украіну пакінулі, ну, лічыцца, называецца лічба ў 150 тысяч чалавек. Але нягледзячы на гэта, владу ў Беларусі ніхто не любіць, і таму злаваць уласнае насельніцтва Лукашэнка не хацеў. Просто я знаю все-таки, що є старше покоління, яке насправді підтримує Лукашенка. І навіть люди, яким там 40 плюс років, яких ми ще не відносимо до того, вважають, що в нього, як у президента Білорусі, не було іншого виходу. Адже я спілкувалася з кількома білорусами, які от мені відкрито казали, Росія могла, якби Лукашенко не допомагав, то Росія могла б напасти на Білорусі, це б погано закінчилось для нас. Що ви, спілкуючись з людьми, що ви чуєте про це? Чи от є такі думки, як я озвучую? Ну, калі аналізаваць сітуацыю ў Беларусі, то былі моманты, калі сапраўды інтэрвенцыя Расіі была вельмі магчымай. Пасля таго, як пратэсты ў 2020 годзе пачаліся, ўжо, здаецца мне, на трэці дзень Александр Лукашэнка заключыў дамову з расійскай Росгвардыяй. І калі мы пачытаем тэкст гэтай дамовы, то атрымліваецца, што Расія можа ўводзіць войскі свае, паліцэйскія і ваенныя фармаванні на тэрыторыю Беларусі у сітуацыі, калі на погляд Масквы сітуацыя ў Беларусі пагражае расійскім нацыянальным інтарэсам. Фактычна, у любы момант Расія мае права, згодна з гэтай дамовай, праводзіць інтэрвенцыю ў Беларусі, і гэта інтэрвенцыя не будзе нелегальнай. Ну, мы ўсе ведаем, як бы,
легитимность самого Александра Лукашенко, его право подписывать подобные домовы, але факт фактом, уже у первые дни, когда в Беларуси выбухнули протесты, он звернулся по допомогу до Москвы. Лукашенко удалось утримать уладу при допомозе белорусских силовиков. Российские силовики не удельничали у репрессиях, у массовых репрессиях, какие разгорнулись в Беларуси. Все это была справа все-таки. Белорусских силовиков, коли казать про войну в Украине и то, что Беларусь стала плацдармом для нападу на полночную Украину, на Киев, то ну, это чисто гипотетично. Мы не можем ведать, что было бы, коли бы Лукашенко отмовил. Просто он зараз у такой ситуации, что для утримания влады ему просто абсолютно потребны Кремль. Он не отмовляя Кремлю. Навод, коли он не отмовил, я подозреваю, что он ведал про планы нападу на Украину, але у такой ситуации он не супротивпоставился. Я бы не стал ни в каком разе оправдывать его и казать, что на Беларусь, я не веду, что российская армия атаковала Беларусь и сняла Лукашенко, каліб ён адмовіўся прадстаўляць беларускую тэрыторыю для нападу на Украіну. Зразумела, што Лукашэнка трымае ўладу ўсімі даступнымі яму сродкамі, і ён дзеля таго, каб захаваць уласную ўладу, пусціў чужыя войскі на тэрыторыю Беларусі і дазволіў напасці на Украіну. Так вось выглядаюць факты. Напала б Расія на Беларусь, акупавала ці не, гэта, ну, зараз можна, мы можам толькі спекуляваць на гэтую тэму. Факт застаецца фактам. Лукашэнка крытычна залежны ад Крамля, і Крэмль абяцаў яму дапамогу дзеля ўтрымання ўлады, калі ў ягонай уласнай краіне ішлі масавыя пратэсты. Цяпер, калі ў Масквы былі вялікія планы на беларускую тэрыторыю, Лукашенко, які шмат чым абавязаны Москве, які трымае ўладу, дзякуючы ў тым ліку і вайсковай падтрымцы, палітычнай падтрымцы, эканамічнай падтрымцы Москвы, ён не можа адмовіць Крамлю ў рэалізацыі яго агрэсіўных планаў. Так што я б вось, не апраўдаў і не казаў, што ў Лукашэнкі не было выйсця. У яго было выйсце сысці мірна са сваёй пасады і наладзіць дыялог у беларускім грамадстве. Але ён гэтага не зрабіў, ён зрабіў іншы выбар. І вже зараз у нього такої можливості немає, в цьому переконаний вже весь світ. І я думаю, що і самі білоруси. Якщо повернутися все-таки до військових, ви сказали, що нульова можливість, зводиться до нуля вхід білоруських військових на територію України. Але зараз чуємо інформацію, знаємо, що все-таки на кордонах вони продовжують дислокуватися. Чи володієте ви подібною інформацією? Чи дійсно вони є і пильнують тут кордони? Ще перед початком війни, ось гэтай агресивної фази війни, бо війна йде з 14-го року, ось ще перед лютим цього року на межі з Україною були відправлені каля 3,5 тисяч чоловік. Гэта атрады, які складаліся з сіл спеціальних операцій, трьох бригад. Контрактники з трьох бригад, але так само і солдати термінової служби. Ось трьох бригад, двох бригад спецназ, двох бригад десантних і одної бригади спецназа. Яны пільнавалі некаторый час, каля 2 месяцаў, мяжу з Украінай. Затым адбылася ратацыя, туды прыйшлі ўжо агульнавайсковыя бригады. І вось таким чином ротаційним яны некалькі разів мінялися. Наколькі я розумію з тих повідомлень, які є, тепер гэты сили, які знаходяться на межі з Україною, вони зменшені, але все одно некі узмоцнені заходи ось на межі з Україною приймаються. Что тычется, вот еще важно, что тычется настроя у армии, инициатива Байпол, это инициатива, которую створили силовики, которые застались верными белорусскому громадству, белорусскому народу и отмовились сотрудничать с Лукашенком и эмигровали с Беларуси. Так вот, эти люди, они мониторят ситуацию войсковую у Беларуси и
По іх меркаванню зразумела, што большая частка вайскоўцаў іх сем'яў не хочуць ні ў якім разе ўдзельнічаць у вайне супраць Украіны, але калі казаць пра вось гэтых прафесіяналаў, так, пра сілы спецыяльных аперацыяў, то там ёсць пэўная група, якія хочуць, скажам, назовем это так, протестить свою подрыхтовку, так, свои навыки у реальной войне, и для их война в Украине это не самая великая моральная трагедия с часов другой сусветной, а это вот, как бы это назвать, способ потренироваться. Таму я персонально не выключаю магчымасцяў, калі асобныя нейкія беларускія вайскоўцы, напрыклад, маглі браць удзел у аперацыях расійскай арміі менавіта хутчэй індывідуальна ці нейкімі дробнымі групамі, але зноў-такі не як падраздзяленне беларускай арміі, а ў складзе расійскіх падраздзяленняў. Зноў-такі, паводзіны сілавікоў у Беларусі это вельмі балючая тэма, таму што як вы маглі бачыць пасля пратэстаў 2020 года, сілавікі засталіся вернымі Александру Лукашэнку. І вось тыя самыя сілы спецыяльных аперацыяў, армія, яны былі выкарыстаныя для разгонаў пратэстаў у Беларусі. Напрыклад, адзін з пратэстоўцаў, гэта Геннадзь Шутаў Берасці, ён быў застрэлены афіцэрам сілу спецыяльных аперацыяў, здаецца, з Марынай Горкі, ці так, з Марынай Горкі. Это пад Мінскам частка брыгады спецназа. Так што гэтыя людзі, ну, спадзявацца на нейкія іхныя маральныя, на выклікаць у іх нейкія пачуцці, спрабаваць нейкім чынам дагрукацца да іх сумлення, гэта вельмі цяжка. Але насправді це дуже тяжко слухати, бо ми знаємо, що є білоруси, які воюють на стороні України. І якщо думати, що є й ті, хто погоджуються там в складі російських військових так само нападати сюди, то це коли йде брат проти брата з того самого народу, один проти одного, це дуже страшно. Сподіваємося, що подібного не буде, і все-таки більше людей будуть відмовлятися. Але все-таки, яка кількість тих людей боєздатних, які можуть воювати на боці Росії? Йдеться про 20 тисяч, 30 тисяч. На початку війни говорили про 17 тисяч людей доброї боєздатної білоруської армії. Чи дійсно це так? Назвіть, можливо, якусь цифру. Беларуська армія гэта каля 50 тысяч чалавек, 55 тысяч чалавек. З іх толькі людзей, якія маюць пагоны, якія з'яўляюцца вайсковаслужбоўцамі, не з'яўляюцца там ахоўнікамі складоў, кухарамі ці лекарамі, гэта прыкладна 40 тысячаў. З гэтай лічбы 45 тысячаў. З гэтай лічбы каля 30 тысячаў гэта салдаты тэрміновай службы. Что такое постсоветская призывная армия? Ну, как бы все, напевно, ведают. Это люди не боездольные. Вот. Коли брать вот эту профессийную частку 15 тысяч, это и контрактники, мать на вазе там солдаты, сержанты, и офицеры. Так вот, с этой калькуляции отрымливается, что выслать некую великую силу боездольную, у якую б не были включены солдаты терминовой службы, просто немагчыма. Так называлось, что гучали лічбы, что прикладно свои задачи с гэтых, как я уже сказал, 45 тысяч могут выконывать 15-17 тысяч человек. Але знов таки, гэта означае, што ў бой трэба будзе пасылаць салдатаў тэрміновай службы. А нават для Лукашэнкі, які абсалютна не глядзіць на меркаванне свайго ўласнага грамадства, для яго гэта даволі, ён разумее адчувальнасць гэтай тэмы, так? Што калі пайдуць у Беларусь трумны салдат, то гэта ўжо можа стаць чарговым трыгерам, гэта можа вельмі моцна спрацаваць супраць яго. Так што як я ўжо казаў, хутчэй можна спадзявацца удзелу асобных дробных фармаванняў, высокапрафесійных спецназу, напрыклад, альбо асобных афіцэраў, кантрактнікаў з беларускай арміі
у шэрагу расійскага войска, і дарэчы і украінскі генштаб, і таксама беларускія журналісты, якія займаюцца даследаваннямі вось адкрытых дадзеных, яны пацвярджаюць, што ў беларускіх частках расійскія афіцэры спрабавалі рэкрутаваць беларускіх вайскоўцаў, абяцаючы ім там больш за каля 2000 долараў, калі не памыляюся, у месяц аплаты за ўдзел у вайне ва Украіне. Праўда, зноў-такі, як пацвярджаюць журналісты, поспехаў такія спробы рэкрутацыі не мелі. Ну, людзі паміраць не хочуць. Я знаю, що навіть в перші два тижні війни дуже багато військових разом із сім'ями повномасштабної війни виїхали за кордон. Чи чули ви про такі випадки, чи їх багато? Я, як журналіст, не чув про такі випадки, тим більше, що у перші тижні війни виїхати за межу Білорусі було доволі складано. Були так звані ковідні обмежування, які влади ввели, каб абмежаваць рух на межах. Яны не былі звязаныя так насамрэч з ковідам, яны былі звязаныя з патрэбай задушыць пратэсты, задушыць пратэстную актыўнасць у Беларусі. І вось толькі крышку больш за тыдзень таму гэтыя абмежаванні былі зняты. Толькі крышку больш за тыдзень таму беларусы атрымалі магчымасць свабодна выязджаць за межы сваёй краіны. Да гэтага, каб выехаць з Беларусі, трэба было, напрыклад, мець контракт на працу за мяжой, ці мець зарезерваваныя білеты там у санаторыі, ці некія дакументы з клінікі. Ну, таксама ёсць магчымасць для беларусаў заўсёды была выязджаць у Расію. Расійскі бок не кантралюе выезд грамадзянаў Беларусі са сваёй краіны. Магчыма, гэтыя людзі спрабавалі выязджаць у Расію, але я асабліва про такие выпадки, на жаль, не чу. Гаразд, ще якщо говорити про техніку, чи її є багато у Білорусі, йдеться від танків до іншого, можливо, важчого озброєння? Бо знаємо, наприклад, що в Росії була одна така дислокація танків, власне, де 400 там були не на ходу, 400 не стріляли, і з тисячі тільки 200 реально були ті, які могли їхати, йти воювати. Як з білоруською технікою, в якому вона стані? Ну, як я вже казав, білоруська армія – це типова постсовєтська армія мирного часу, яка потрібна була Олександру Лукашенку для демонстрації на параді, а так само для того, щоб демонструвати Росії, що їхні західні рубежі прикриті, і для цього отримувати фінансову допомогу. Якби армія була важлива не сама по собі, а тільки як інструмент у гандлі преференціями з Москвою. Олександр Лукашенко ніколи… Гэта вельмі цікавая, таксама важная рэч. Улада Лукашэнкі ніколі не трымалася на арміі, яна трымалася акурат на ўнутраных войсках, на КДБ, на сілавіках, якія належаць да Міністэрства ўнутраных справаў. А армія заўсёды была на такім галодным пайку. І Беларусь – гэта адзіная краіна рэгіёну, якая не павялічыла бюджэт на армію пасля 2014 года. Беларусь траціць на войска штогод каля ад 500 до 700 мільёнаў долараў. Гэта у раёне 1% валавага ўнутранага прадукта. Гэта значыць, напрыклад, нават у параўнанні з суседнімі краінамі, з Літвой, Польшчай, з краінамі НАТО, дзе Беларусь тратіць нават у адносных долях у два разы менш. Бо, напрыклад, Польшча, Літва тратіць больш за 2% валавага ўнутранага прадукта. Са зразумелых прычынаў Украіна, якая ваюе з 2014 года, таксама траціць, калі я не памыляюся, недзе каля 3,8% валавага ўнутранага прадукту на абарону. Таму гэтая армія, ну, зноў-такі, ейная функція зводзілася до таго, каб танкі былі пафарбаваны і праехаліся раз у год па Менску на 3 ліпеня, вось на галоўнае свята, афіцыйнае свята Рэспублікі Беларусь. Калі казаць пра асноўную частку тэхнікі, то гэта тэхніка савецкага перыяду, самая новая, ну, на момант распаду Савецкага Саюза яна была даволі новая, таму што гэта былі войскі другога эшалону
якія павінны былі замяніць тыя войскі, якія будуць знішчаны ў ядерным апакаліпсісе ў цэнтры Еўропы, калі Савецкі Саюз пачне маштабную вайну супраць блоку НАТО. Таму гэта была тэхніка канца 80-х гадоў, даволі сучасная на той час, але зараз ёй ўжо ўсім гэтым машынам па 30 гадоў. З новай тэхнікі можна пералічыць толькі, напрыклад, комплексы ТОР, якія былі закупленыя для прыкрыцця Астравецкай атамнай электрастанцыі, таксама самалёты Як-130, якія былі недаўна пастаўленыя у Беларусь з Расіі. Таксама самалёты, наколькі я памятаю, была дамоўленасці, былі ўжо пастаўлены самалёты Су-30. Таксама з новага ўзбраення гэта каля десятка комплексаў Паланэс, гэта ўжо ўласная распрацоўка Беларусі і Кітая, гэта ракетныя комплексы, сістэмы залпавага агня, але якія могуць страляць на адлегласць каля 200 кіламетраў. Таму па вялікім рахунку, ну яшчэ так, яшчэ верталёты, здаецца так, гэта Мі-8, апошняй мадыфікацыі, гэта 12 машынаў, калі я не памыляюся, якія былі дастаўленыя на працягу вось апошніх 5 гадоў у Беларусь, таксама з Расіі. Дык вось, колькасць новай тэхнікі можна пералічыць у Беларусі, ну, ледзьве не па пальцах двух рук. Па большай частцы гэта савецкая тэхніка. Зноў-такі, лічыцца, што у кожнай частцы ёсць там боксы, дзе знаходзіцца гэтая тэхніка. Частка з яе эксплуатуецца падчас розных вучэнняў, а частка стаіць на кансервацыі. Дык вось лічыцца, што тэхніка, якая знаходзіцца на гэтай кансервацыі, паводле савецкіх нарматываў, яна з яе толькі трэба вось гэтыя пластыры адляпіць, ад люкаў завесці, і можна выязджаць, яна можа выконваць свае задачы. Насамрэч гэта не так. Тэхніка нават у вайсковых частках, нават якая знаходзіцца ў боксах, якая знаходзіцца на кансервацыі, яна патрабуе рамонту пасля таго, як яна з гэтай кансервацыі выводзіцца. Па вельмі простых прычынах. Гумавыя дэталі выходзяць са строю, электрыка выходзіць са строю. Таксама гэтыя ангары не атапліваюцца, і там накапліваецца кандэнсат ўнутры гэтых машынаў. А што значыць кандэнсат, калі гэтыя кропелькі падаюць? Усё ўнутры пачынае іржавець. Вось. І тэхніка, якая прастаяла вось некалькі гадоў нават на кансервацыі, ну, у яе, напрыклад, псуюцца акумулятары. Вось тыя рэчы, пра якія вы сказалі, пра статыстыку адной з расійскіх частак, яе можна аднесці да любой беларускай часткі, дзе вось гэтая тэхніка захоўваецца паводле старых савецкіх нарматываў. Таксама, калі браць Расію, то гаворыцца пра тое, што ёсць там пэўная частка на захаванні ў рэзерве, але яна захоўваецца ў яшчэ горшых умовах, чым тая частка, якая знаходзіцца ў стандартных боксах дзеючай вайсковай часткі. Так што, зноў-такі, пра якасць, як я ўжо сказаў, беларускага ўзбраення, вось можна судзіць па тым, колькі ёй гадоў, а таксама пра тое, як хутка можна гэтую армію разгарнуць, можна судзіць, ну вось, па досведзе захоўвання тэхнікі яшчэ з савецкіх часоў. Вельмі магчыма, што цяпер, пасля таго, як у рэгіёне пачалася сапраўдная гарачая вайна, якую мы не бачылі з часоў Другой сусветнай, беларускія вайскоўцы праводзяць расканservацыю гэтай тэхнікі, ну і за 2 месяцы можна нешта зрабіць. Але ўсё ж такі, як я ўжо казаў, што па большай частцы гэта старая савецкая тэхніка, а беларускія вайскоўцы не мелі ані фінансавання, ані матывацыі для таго, каб трэніравацца да сучаснай вайны, таму, ну, окей, могуць разгарнуць зноў-такі брыгады да іх штату вайсковага часу, ваеннага часу, могуць
прызваць рэзервістаў, ну, але гэта такія самыя рэзервісты, як я і мае калегі, і наш досвед службы ў войску абмяжоўваўся тым, што мы некалькі разоў выстрэлілі, можа, там з дзясятак 15 патронаў з аўтамата Калашнікава. Так што, ну, беларуская армія не ўяўляе моцнай пагрозы для Украіны, але зноў-такі як я ўжо казаў, ну, нельга ўжо вельмі грэбліва да ставіцца да любой ваеннай пагрозы, так жалеза савецкае ёсць. Так людзі, якія хоць і дрэнна, але ну, будуць прасоўвацца, ці там тэарэтычна могуць прасунуцца ў бок украінскай мяжы. Ёсць, хоць іхны маральны стан вельмі нізкі, але з поўнасцю спісваць як бы гэтую пагрозу я б не стаў, але як я ўжо казаў, што гэта армія не трэніраваная са старым узбраеннем, якая не мае матывацыі і якую не хоча пасылаць сам Александр Лукашэнка ў бой, таму што, ну, труны з боку Украіны вельмі моцна падарвуць ягоную і так слабую легітымнасць. Аднак, як я ўжо казаў, ёсць пэўныя людзі, як кажуць гэта спецыялісты з Байпол, ёсць пэўныя людзі, якія хацелі б выкарыстаць Украіну як трэніровачную пляцоўку для сваіх навыкаў, і такія людзі хутчэй за ўсё будуць запісвацца ў шэрагі расійскай арміі. Ще хочу вас перепитати. Дуже сподіваюся, що дійсно білоруська техніка не буде використана на війні, і так само люди не підуть сюди. Але хочу ще перепитати про тих білорусів, які нам допомагають. Чули усі про білоруських партизанів. Декілька тижнів тому повідомляли про те, що вже немає залізничного сполучення між Україною та Білоруссю. І не так давно з'являється щоразу якась нова інформація про те, що їх почали затримувати. Чи багато станом на сьогодні сьогодні є отих затриманих білоруських партизанів, в якому вони стані, де вони перебувають? На жаль, інформації про гэта вельмі і вельмі мало. Усяго па самі карныя органы Беларусі, усяго яны падаюць статыстыку, што за паўтара месяцы гарачай фазы вайны ва Украіне было здзейснена каля 60 диверсію на чыгунцы. Што значыць диверсія? Это можа быць спаленая рэлейная шафа, але гэта можа быць просто там, не ведаю, разліты бензін на рэйках ці падпаленыя бервёны на рэйках, каб спыніць рух цягнікоў. І за мы ведаем з паведамленняў зноў-такі тых жа самых органаў унутраных справаў пра тое, што у як бы сказаць, інкрымінуюць дзеянні тэрарыстычнага характару больш як паўтара дзясяткам людзей. Там, дзе адбываюцца, вось гэтыя акты сабатажа, часам сілавікі праводзяць зачысткі, напрыклад, у Стоўбцах, у гарадку Стоўбцы. Пасля таго, як была спаленая рэлейная шафа, яны правялі такі рэйд па горадзе і затрымалі больш за 30 чалавек. Некаторыя з гэтых людзей былі пакараныя проста адміністрацыйнымі арыштамі. Ну, не адпускаць жа чалавека, якога ты затрымаў. Ну, пасадзі яго там на месяц у турму. Але колькі з гэтых людзей сапраўды зараз знаходзіцца ў следчых ізалятарах паводле абвінавачання ў тэрарызме, бо такія абвінавачанні выставляюць, мы не ведаем. Таксама вось апошнія дадзеныя пра тое, што каля 4 чалавек былі затрыманыя за падпал адной з рэлейных шафаў, і дваім з іх прастрэлілі ногі. Што з гэтымі людзьмі, мы не ведаем, вядомыя імёны толькі 3 гэтых чалавек. Так што вось такія сапраўды акты сабатажа ёсць, сапраўды ёсць затрыманыя, ёсць параненыя, але паколькі гэта дзейнасць не афішуецца самімі удзельнікамі гэтых акцыяў, то адзін інфармацыю, якую мы можам ад іх, якую мы можам пра іх атрымаць, гэта інфармацыя ад карных органаў Беларусі.
ще хочу запитати вже на сам кінець, коли ми говоримо про наші стосунки, відносини з Росією, то ми говоримо про те, що вже є така 10-метрова висоту бетонна стіна, і про відновлення в найближчі навіть 100 років будь-яких дружніх стосунків не може йтися. Якщо говорити про Україну і Білорусь на державному рівні, на рівні народів, коли ми почнемо спілкуватися і співпрацювати, на ваш погляд, наскільки реально налагодити цей зв'язок? Ну, я лічу, що наладити гэтай сувязі сапраўды можна, і гэта реалістично. Але знов-таки, беларускае грамадства павінна спачатку прайсці вось гэтую ўнутраную трансфармацыю, склеіцца ў адно пасля пратэстаў і рэпрэсіяў. Апошнія сацыялагічныя дадзеныя паказваюць, што ад 30 да 40% беларусаў паўтараюць наратывы Крамля, так што вось гэтая расійская прапаганда на людзей уздзейнічае, але зноў-такі больш за палову не ўспрымаюць яе. І ўсё ўпіраецца зноў-такі ў тое, калі Беларусь стане дэмакратычнай краінай, калі улада будзе зноў-такі залежаць ад народа і будзе прызначаная народам, і калі людзі ўнутры Беларусі змогуць адкрыта весці дыскусію. І вось тады шмат праўды і пра ўласнае грамадства беларуса даведаюцца і змогуць распавесці таксама пра тыя злачынствы, якія былі здзейсненыя Расіяй ва Ўкраіне. І ну, як бы тады будзе нашмат прасцей і лепш, калі беларусы змогуць, будуць свабоднымі, змогуць паразумецца паміж сабой, то паразумецца з украінцамі будзе нашмат прасцей. Дуже сподіваємося, що це все відбудеться в якомога ближчий час. Дякую вам, що погодилися доєднатися по відеозв'язку, сьогодні поговорити про ситуацію на білоруському кордоні, про можливість нападу та, в принципі, про потужність білоруського війська. Дякую вам за нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною на скайп-зв'язку був Олександр Папко, журналіст із Білорусі, який нині мешкає у Польщі. Дякую, що були разом з нами по той бік екрану. Залишайтесь з 12-м каналом, у нас лише достовірна інформація.